Мінск 100 гадоў таму. Гандаль. Мінск на той час з'яўляўся важнейшым гандлёвым цэнтрам Беларусі. Сярод чыгуначных станцый беларускага рэгіёна ён меў самы значны грузаабарот – 9,3 мільёна пудоў у 1899 годзе і 20,3 мільёна пудоў у 1913 годзе. Пэўная частка прывезеных у Мінск тавараў не толькі прызначалася для мясцовага спажывання, а расцякалася па населеных пунктах Мінскай, Магілёўскай і часткова Віцебскай губерняў. Горад выконваў функцыі буйнейшага ў Беларусі размеркавальніка тавараў, якія паступалі сюды па чыгунцы. З іншых мясцін у Мінск прывозілі хлеб, соль, цукар, вінаграднае віно, метал, машыны і абсталяванне. Важная роля ў прывозе належала так званым мануфактурным таварам. Паркаль, палатно, напаўшарсцяныя тканіны, хусткі карысталіся тады устойлівым і шырокім попытам. Праз горад у вялікай колькасці ішлі таксама тавары, што вырабляліся ў мясцовым рэгіёне і прызначаліся для перадачы на ўсерасійскі рынак. Прадукты жывёлагадоўлі, гародніна, яблыкі, рыба, запалкі. Асобнае месца сярод іх займалі лясныя грузы. Лес прыбываў з самых аддаленых куткоў Мінскай, Магілёўскай, таксама Віцебскай губерняў для перагрузкі з адной чыгункі на другую. Мінская станцыя з'яўлялася важным лясным перадатачным пунктам. Адсюль таксама адпраўляліся і тавары, вытворчасць якіх была наладжана непасрэдна ў горадзе. Прадукцыя мінскіх гарбарных, абутковых, мылаварных заводаў атрымала рынак збыту ва ўкраіне, Каўказе, Паволжжы, Сібіры, Варшаве. Вырабы мінскіх шклозаводаў дастаўляліся ў Палтаву, Віленшчыну, Расію, дрожжы ў Польшчу. За межы Беларусі вывозіліся таксама жалезныя вырабы, земляробчыя машыны, абсталяванне. Але ў большасці выпадкаў гэтыя тавары прызначаліся для мясцовага спажывання. Даволі інтэнсіўна развіваўся гандаль унутры горада. У 1890 годзе у Мінску было 583 гандлёвыя установы, гадавы тавараабарот якіх складаў 3,6 мільёна рублёў. У 1913 годзе колькасць усіх гандлёвых прадпрыемстваў дасягнула 1333, а іх тавараабарот павялічыўся да 27,2 мільёна рублёў. У пачатку 20-го стагоддзя галоўнае месца ў гандлі займалі прамысловыя тавары. На іх долю прыпадала каля палавіны гарадскога тавараабароту. Другое месца належала бакалейным таварам. Затым ішлі сельскагаспадарчыя прадукты, лес і лесаматэрыялы, алкагольныя напоі. Рэпутацыя Мінска як значнага гандлёвага цэнтра садзейнічала таму, што ён прыцягваў да сябе ўвагу і іншагародніх фірм. У сярэдзіне 90-х гадоў 19-го стагоддзя тут мелі агенцтвы і склады 5 акцыянерных таварыстваў з Расіі і Віленшчыны, а ў 1913 годзе ўжо каля 20, у тым ліку 7 з прадстаўленнямі ў Пецярбургу, Варшаве, Вільні, Харкаве і Архангельску. Агульнарасійскія манапалістычныя аб'яднанні кантралявалі ў Мінску продаж металаў і нафтапрадуктаў. Пецярбургскія акцыянерныя таварыствы рэалізацыю швейных машын і гумавых вырабаў. Маскоўскія продаж тканін, парфумы, гарбату, часткова гатовага адзення і лесу. Два акцыянерныя таварыствы, што ўзніклі ў металаапрацоўчай прамысловасці Варшавы, пастаўлялі ў Мінск асобныя віды металічных вырабаў і машын. Віленскія акцыянерныя таварыствы кантралявалі кнігагандаль і продаж піва. У 1912 годзе па звестках вядомага знаўцы Мінска Уладзіміра Дзянісава сваё прадстаўніцтва ў горадзе адкрыла знакамітая амерыканская кампанія па вырабу аўтамабіляў «Форд». Важную ролю ў аптовым гандлі адыгрывалі мясцовыя гандлёвыя дамы. У 1913 годзе іх у Мінску налічвалася 39.
Горад вылучаўся празмерна густой сеткай пунктаў рознічнага гандлю. Шматлікія лаўкі і крамы, дзе можна было купіць тытунь, хусткі, шматлікую дробязь, у розных кутках горада адчыняліся ледзь не штодзённа. Дробныя гандляры з ахвотай збывалі свае тавары жыхарам прылеглых да Мінска паветаў. Пасля сталыпінскай аграрнай рэформы пастаянным пакупніком на гарадскім рынку стаў заможны селянін, што цяпер імкнуўся апрануцца як гараджанін.